Рада вітаць у нашай студыі наступных гасцей. Гэта Зміцер Вассерман, прадстаўнік народнай амбасады Беларусі ў Швецыі, і Марыя Рудзь, першая старшыня беларускага аб'яднання ў Нямецчыне «Разам». Вітаю вас. Добрый вечер. Што ж, на пачатку прашу нашых гасцей распавесці пра арганізацыі ці ініцыятывы, якія вы прадстаўляеце, гаспадарыня Марыя, пра вашу арганізацыю. Дзякуй. Тады я пачну распавядаць пра «Разам». Гэта беларускае згуртаванне, якое было заснавана ў Нямецчыне ў жніўні 2020 года. Вось ужо 6-й год мы працуем на карысць дэмакратычнай Беларусі. Гэта сяброўская арганізацыя. Мы зарэгістраваны ў Нямецчыне як некамерцыйная асацыяцыя. У нас офіс асноўны ў Берліне, але мы працуем па ўсёй Нямецчыне. У нас каля 300 сяброў і сябровак. Асноўныя напрамкі нашай дзейнасці – гэта прадстаўніцтва інтарэсаў беларусаў і беларусак у Нямецчыне, гэта адвакатыўная наша праца з палітыкамі, падтрымка беларускай мовы і культуры, а таксама дапамога рэпрэсаваным. І спадару Зміцер, вы прадстаўнік народнай амбасады ў Швецыі. Чым цяпер займаецца амбасада? Якія задачы? Прыкладна тым же самым, чым яна займалася з 2020 года, калі мы былі створаны. У нас на нашай дэкларацыі прапісана 3 напрамка працы. Гэта дапамога беларусам, якія знаходзяцца ў тых краінах, дзе мы знаходзімся. Гэта праца з грамадзянскай супольнасцю і навядзенне мастоў паміж грамадзянскай супольнасцю тых краін, дзе мы зараз, і беларускай грамадзянскай супольнасцю. І гэта праца з са шведскімі палітыкамі. Ці палітыкамі ў тых краінах, дзе ў нас ёсць народныя амбасады. Істотна, нашы мэты не змяніліся. Мы змяніліся, мы сталі іншымі, мы наладзілі больш істотную сетку, кантактную сетку. Кое-што змянілася ў сувязі з тым, што Беларусь канчаткова трансфармавалася з аўтарытарнай краіны ў таталітарную краіну. Таму, напрыклад, нашы амбіцыі дапамагаць беларускай грамадзянскай супольнасці яны змяніліся. Зараз няма беларускай грамадзянскай супольнасці ў Беларусі, але яна ёсць за мяжой у выгнанні. Вось, таму мы працуем з грамадзянскай супольнасцю ў выгнанні замест грамадзянскай супольнасці ў Беларусі. Але ўсе нашы мэты засталіся тымі ж самымі. Спадарыня Марыя, з якой мэты, уласна, вы прыехалі на канферэнцыю беларусаў свету, з якой ідэяй, што важна было сёння акрэсліць, распавесці там? Канешне, было важна прэзентаваць працу «Разам», бо зроблена вельмі шмат, і вельмі шмат праектаў і ініцыятыў у нас і надалей працягваецца. Але для мяне асабіста вельмі важна паглядзець, што робяць іншыя дыяспары, што адбываецца ў іншых краінах, якія ёсць добрыя практыкі, якія можна праекты і ідэі пераняць і маштабаваць таксама на Нямецчыну. І спадару Зміцер, вы будзеце ўдзельнічаць у палітычным блоку, то тут якую задачу вы бачыце для сябе удзелу ў канферэнцыі? Прыкладна тое ж самае, бо нам трэба падзяліцца досведам, які ёсць. Сёння я атрымаў вельмі шмат натхнення ад іншых арганізацый і таксама ад маіх калег з іншых народных амбасадаў. Пачуў яшчэ раз, што яны ўсе робяць, якую плённую працу яны робяць, якія ёсць выдатныя практыкі. І таксама расказаць пра тое, што робім мы, бо гэта ўсё спатрэбіцца тым краінам, дзе ёсць народныя амбасады, але таксама суполкам у тых краінах, дзе народных амбасад няма, але мясцовыя суполкі робяць тую ж самую працу. Хацелася б таксама запытаць пра інтарэс да Беларусі, ці ён не знік вось за гады, калі беларусы ўсцяж маюць праблемы і з легалізацыяй, і з дакументамі, і з вяртаннем на радзіму. Папросту, можа быць, ёсць нейкая стомленасць у Еўропе да беларусаў, ці ўсё ж такі ўдаецца вырашаць праблемы? Канешне, трэба разумець, што за 6 год вельмі інтэнсіўных у палітычным у цэлым у свеце апошнія 6 год фокусы вельмі часта і вельмі хутка змяняюцца ад адной краіны да другой, ад аднаго крызіса да іншага, але Беларусь усё яшчэ ў еўрапейскай агендзе прысутнічае. Беларусь усё яшчэ на парадку дні у еўрапейскіх палітыкаў. Не стала лягчэй працаваць, падтрымліваць інтарэс да Беларусі, расказваць пра важнасць пытання беларускага ў еўразвязе.
Можа нават цяжэй, але гэта не азначае, што мы не будзем працягваць сваю працу. Здаецца, вы хваліліся кантактам у Бундестагу, што у вас ёсць выхады там, як вядзецца супраца? У Бундестазе есть група сяброў за дэмакратычную Беларусь, і мы ў вельмі шчыльным кантакце з гэтай групы, і у яе ўваходзяць прадстаўнікі ўсіх дэмакратычных фракцый Бундестага, і гэта наш такі першы кантакт па ўсіх беларускіх пытаннях. Канешне, зараз у Нямецчыне новы ўрад, і мы адчуваем, што стала цяжэй прадвігаць міграцыйныя пытанні у Нямецчыне, але гэта проста азначае, што трэба інтэнсіўней працаваць. А як, уласна, у Швецыі выглядае сітуацыя, ці там улады гатовыя нешта рабіць дзеля паляпшэння сітуацыі ў Беларусі? Я маю на ўвазе тыя ж санкцыі. Так мы бачым зараз, што ЗША наладжваюць дыялог дзеля вызвалення палітвязняў, а пазіцыя еўразвязу была сталай не змяншаць гэтага ціску. Як выглядае сітуацыя ў Швецыі? У Швецыі сітуацыя вельмі блізкая да пазіцыі еўразвязу. Швецыя не збіраецца змяншаць ціск на рэжым. Швецыя лічыць гэты рэжым незаконным, нягледзячы на тое, што яны захоўваюць з ім сувязі, каб навогул нават з незаконным рэжымам, які мае кантроль над краінай, варта размаўляць. Але на дадзены момант Швецыя не збіраецца памяншаць ціск, і наконт гэтага усе нашыя палітыкі вельмі празрыстыя. І нам вельмі пашанцавала, што ў Швецыі усе 8 палітычных партый стаяць на адзіных пазіцыях, што тычацца Беларусі, беларускай дэмакратычнай супольнасці і незаконнага рэжыма. Спадар Зміцера, як тады сітуацыя з беларусамі ў Швецыі? Ці маюць яны праблемы невырашаныя? Зразумела, маюць. І перш за ўсё гэта праблема з легалізацыяй. Бо у Швецыя вельмі доўга адмаўляла беларусам у прытулку, значнай большасці беларусаў. Шведскія міграцыйныя ўлады не заўсёды разумелі тую разніцу паміж дыктатурай, якая была до 2020 года, аўтарытарнай дыктатурай, і той дыктатурай, якая зараз, пасля 2020 года, паміж аўтарытарызмам, які дапускаў існаванне нейкіх апазіцыйных поглядаў і некай грамадзянскай супольнасці, і таталітарнай краіны, якая не дапускае абсалютна ніякай апазіцыйнасці. І таму мы малі вельмі шмат праблем, і мы з гэтым працавалі, і мы працавалі і працягваем працаваць з шведскімі ўладамі і шведскімі міграцыйнымі ўладамі. І тут ёсць адна шведская асабістасць, што міграцыйныя ўлады не заўсёды павінны, не заўсёды напрамую могуць кіравацца ўрадам. Бо ў Швецыі ёсць гэты прынцып, які называецца падзел паміж ведомствамі і міністэрствамі. Міністэрства не можуць умешвацца ў асабістыя выпадкі ў ведомствах. Таму гэта дастаткова складаная праца, якая патрабуе разумення, як рэчы працуюць у Швецыі, і гэта праца, на жаль, яшчэ не скончана. Сітуацыя трохі палепшылася, але не скончана. І спадарыня Марыя, вызвалены палітвязень Віктор Бабарыка цяпер у Берліне, і пастуюць такія думкі, ці не стане гэты горад другім цэнтрам беларускай эміграцыі, дзякуючы таму, што вось адзін з моцных лідараў 2020-го апынуўся там. Я думаю, што Берлін з 2020 года стаў цэнтрам беларускай эміграцыі. Вельмі шмат рэпрэсаваных журналістак і журналістаў, культурных дзеячаў перабіраюцца ў Берлін. І можа, з прыездам Віктара Бабарыкі будзе яшчэ больш беларускасці ў Берліне. Мы гэтаму толькі рады, бо голас у Нямецчыны ў еўразвязе па пытаннях Беларусі вельмі гучны і вельмі важны. Таму тое, што адбываецца ў Нямецчыне па беларускаму пытанню, гэта будзе мець наступствы і ў цэлым для еўразвяза. Ну, але пакуль мы не бачым ніякіх палітычных актыўнасцяў з боку Віктара Бабарыкі, пакуль беларуская дыаспора нібы існуе асобна, а палітык асобна. Мы на сувязі з Віктарам. І таксама, Марыя, якія засталіся невырашаныя праблемы беларусаў у Берліне?
У цэлым, як і ў Швецыі і ў іншых краінах, самае вострае пытанне гэта пытанне легалізацыі і пратэрмінаваных пашпартоў. У Нямецчыне было крышачку лепш з мінулым урадам, калі беларусам прасцей выдавалі дакументы для падарожжа іностранцаў. Зараз сітуацыя змянілась, на жаль, у горшы бок. Таксама Нямецчына адмяніла параграф 22, гэта гуманітарны прыём у Нямецчыну па палітычных матывах. Таксама, на жаль, больш беларусы, але і іншыя людзі з іншых краін не могуць выкарыстаць гэтую магчымасць. То бок, вось пытанне легалізацыі самае зараз такое актыўнае. Гаспадар Зміцер, якую дапамогу могуць атрымаць беларусы, калі яны звернуцца ў народную амбасаду ў Швецыі? Парады. Гэта могуць быць такія бытавыя парады, гэта могуць быць юрыдычныя парады. Шмат хто з нашых актывістаў жыве ў краіне вельмі доўга і разумее, як рэчы працуюць. Таму ўсё залежыць ад таго, наконт чаго яны звяртаюцца. То есть некаторая колькасць народных амбасадаў, напрыклад, сталківалася з вышукам праз Інтэрпол, і тады народныя амбасады дапамагалі, каб літаральна выцягнуць людзей з турмы і даказаць у краінах, што гэта палітычны прыслед, магчыма, замаскіраваны пад эканамічны. Гэта могуць быць пытанні з атрыманнем прытулка. Вось мы сёння даведаліся, што наша вядомая юрыстка, з якой мы супрацоўнічаем, Сесілія Экман, заўтра атрымае ўзнагароду менавіта за дапамогу беларусам. І гэта, зразумела, таксама быць часткай супольнасці, бо беларусам гэта часта важна. Важна адчуваць сябе часткай свайго народу, нават апынуўшыся ў выгнанні. Ці адчуваюць беларусы сябе часткай супольнасці ў Берліне, у Нямецчыне? Я вельмі спадзяюся, што так. Мы шчыльна працуем таксама з ландшафтам нямецкіх грамадзянскіх арганізацый, і не толькі нямецкіх, а з іншымі дыяспаральнымі арганізацыямі. Напрыклад, разам 2 гады таму сузаснавала кааліцыю супраць транснацыянальных рэпрэсій, куды ўваходзяць іншыя дыяспаральныя арганізацыі, напрыклад, з Венесуэлы, з Кубы, з Егіпта. І мы вельмі шчыльна працуем у цэлым як грамадзянская супольнасць у Нямецчыне, незалежна ад таго, з якіх краін мы прыехалі. Таксама вельмі востра стаіць пытанне нацыянальнай ідэнтычнасці, наколькі ў замежжы можна захаваць яго. Ці ведаеце вы прыклады, калі з пакалення ў пакаленне перадаецца беларускасць, і як сітуацыя ў Швецыі? Я бы, можа, нават пачаў з таго, як сітуацыя ў ЗША. Бо тое, што я бачу, што ў ЗША беларускасць перадаецца з пакалення ў пакаленне, а ў Еўропе не заўсёды. І тут я бачу розніцу ў тым, што ў ЗША нармальна мець мноственную ідэнтычнасць. То есть чалавек, які хоча заставацца беларусам, і тое дзіця, якое нараджаецца ў ЗША, яму бацькі гавораць, што ты Belarusian American. То есть ён не абавязаны адмаўляцца ад ідэнтычнасці той краіны, у якой ён вырас, але пры гэтым ён не абавязаны адмаўляцца ад беларускай ідэнтычнасці. І таму я лічу, каб у чалавека захоўвалась беларуская ідэнтычнасць, вельмі важна, каб было разуменне, што ідэнтычнасць не павінна быць эксклюзіўнай. Тады яна будзе захоўвацца. Інакш у сітуацыях, калі чалавек нарадзіўся і вырас у краіне, ён хутчэй за ўсё асіміліруецца і прыме ту ідэнтычнасць, якая ёсць у яго асяроддзе.